Я Олег Залевский. Вітаю гаспадарства. Россия гэтай ночью нанесла один з самых маштабных удараў па Киеве за апошнія месяцы. На гэтым фоне Беларусь разам з Москвой увесь тыдзень дэманстравала ядравую гатоўнасць. А сёння нечаканы паварот. Эммануэль Макрон патэлефанаваў Александру Лукашэнку. Што Захад хоча ад Менску менавіта цяпер. Пра гэта і іншыя галоўныя падзеі тыдня проста цяпер на Белсаце. Ну і пачнём ад Украіны. Гэтая ноч для Кіева стала адной з самых цяжкіх за апошні час. Масаваныя ўдары дронамі і ракетамі, пажары і разбураныя жылыя дамы ў розных раёнах сталіцы. Але бадай самае гучнае – гэта ўдар арэшніка па гораду Белая Царква на Кіеўшчыне. На сувязі з намі цяпер карэспандэнтка рэдакцыі «Вот так» у Кіеве Юлія Макаранка. Юлія, як Кіеў перажыў сённяшнюю ноч? Што вядома па ахвярам на дадзены момант? И якой будет реакция Украины? Витаю, Олесь. Да, действительно, эта ночь была одной из самых страшных для жителей столицы. Она очень напоминала 24 февраля 2022 года, когда Россия впервые атаковала Украину ракетами. И основным направлением удара была столица. Я предлагаю посмотреть, что видели жители из своих окон. На Киев летело все, только что можно себе представить. Это и несколько сотен беспилотников, баллистика, крылатые ракеты, калибры, кинжалы, искандеры, цирконы. И были и те, которые не взорвались, к счастью. И предлагаю посмотреть, как саперы доставали боевую часть ракеты, которая не сдетонировала. Мы сейчас находимся в районе Киева, который пострадал больше всего. Все, кто здесь живут, говорят, что им нужно выдать удостоверение участника боевых действий, поскольку район постоянно подвергается российским атакам. И вот сейчас мы с вами пройдем дальше и покажем с оператором, что произошло в этом районе. Это рынок крытый. Здесь всегда продавали с 1882 года, то есть уже более 100 лет, свежие овощи, фрукты, мясо, рыбу. Здесь всегда можно было договориться в мирное время о съемке. И посмотрите, что сейчас здесь находится. Не осталось ни одного жилого места, все выгорело дотла, везде грязь, лужи. Даже нельзя представить, что здесь когда-то еще люди покупали продукты. И вот мы сейчас выйдем чуть-чуть дальше. Здесь рядом это метро Лукьяновка. Рядом я попрошу оператора показать торговый центр, который тоже выгорел дотла. Здесь были и общепиты, и магазины, и супермаркеты. И вот посмотрите, что из этого всего осталось. И вот также неподалеку здесь находится завод Артема, который россияне атакуют уже неоднократно, хоть там никого нет из сотрудников, поскольку они уже полностью все уничтожили за все время полномасштабного вторжения. И также в этом районе неподалеку пострадал пятиэтажный жилой дом. И посреди дома просто огромная дыра и разрушена, по всей видимости, несколько подъездов. По предварительным данным, в доме погибли 2 человека. Уже количество пострадавших возросло до 81 человека. 36 пришлось госпитализировать в медучреждение. Из них 3 детей в состоянии средней тяжести. На станции метро, которая находится рядом от ударной волны, посыпался потолок. Сегодня днем, когда ехала на съемку, до сих пор оставался запах гари. Вы представьте, насколько был сильный удар. Если глубина станции 70 метров, она буквально находится за моей спиной. Также под атаку попали 3 школы. В одной из них обломками был заблокирован выход. Спасателям пришлось эвакуировать людей из убежища, которое находилось в этой школе. В другом учебном заведении было прямое попадание. Площадь возгорания составила 300 квадратных метров. И это накануне последнего звонка, который будет проходить в киевских школах на следующей неделе. Что же касается других районов столицы, шахеды атаковали верхние этажи высоток и залетали прямо в окна квартир, вследствие чего на местах вспыхивали пожары. Одна из ракет и вовсе пробила подземный паркинг, и где люди
покупают квартиры, арендуют квартиры с надеждой, что они смогут скрыться там от российских ударов. Но, как мы видим, российские ракеты могут достать людей и даже в подземных паркингах. Уничтожено общежитие в Киеве. Ни одна из 74 квартир не уцелела. И также впервые Россия нанесла удар по зданию Министерства иностранных дел, по главпочтамту на Майдане Независимости, по главному управлению налоговой службы в Киеве, а также уничтожила Национальный музей Чернобыль. Удалось ли спасти какие-то экспонаты, пока неизвестно. Также появилась информация о том, что поврежден дом, в котором находится квартира у Владимира Зеленского и его бизнес-партнера, как говорят в СМИ, Тимура Миндича. Под удар попала также и Киевская область. Я всю ночь провела в коридоре, поскольку слышала свист ракет над своим домом, которые летели по направлению к столице. И впервые Россия также ударила по Киевской области орешником. И жители региона сняли эти кадры из своих окон. Предлагаю посмотреть. Знаєте, що це? Що це? Орешник. Орешник. Точно, розлетів. Це орешник. Орешник не збивається, він падає. Как стало известно, орешник попал по гаражному кооперативу, хотя в Минобороны России утверждают, что цель были военные объекты управления. К счастью, орешник был без ядерной части. В украинском оборонном ведомстве назвали такие действия России попыткой запугать весь мир. А, как сообщают аналитики Defense Express, теперь Россия сможет еще чаще наносить удары по Украине орешникам, поскольку она увеличила производство. И на данный момент, как минимум, у страны есть 10 таких орешников. Что же касается других регионов Украины, в Черкассах под атаку попал жилой дом. Ранения получили 11 человек, из них 2 детей. В результате попадания возникли пожары с 5 по 9 этажи. Людей пришлось эвакуировать. Спасены 9 человек. В Одессе под удар также попала гражданская инфраструктура. 9 человек получили ранения. Среди них 3 детей в возрасте от 8 до 12 лет. В Днепропетровской области 7 человек получили ранения, в том числе 3-месячный младенец и 4-летний ребенок. Как сообщил президент Владимир Зеленский, от российской атаки этой ночью погибли 4 человека и более сотни получили ранения. И по данным аналитиков, такая атака обошлась России в $500 миллиарда. Но, несмотря на российские обстрелы, этой ночью вся Украина следила за боем Александра Усика и его победой над Рика Верховеном. Усик сохранил статус чемпиона и посвятил эту победу украинскому народу и украинскому солдату, а также поделился своими личными переживаниями. После победы его поздравила его дочь, сказала, что она его очень любит, и сказала, что ей очень страшно. Семья Усика в момент атаки России по Украине болела за него из убежища. Олесь? Так, дякую, Юля. Юлія Макаренко з Києва, кореспондентка редакції «Вот так» була з нами на відеосувязі. Юля, бережи себе. Ми розмовляли. Юля нам розповіла про те, як Київ пережив одну з самих масованих атаків Росії, яка відбулася минулої ночі. Дякую ще раз. Ну, ми крочимо далі до інших тем. Да беларускіх тэмаў. Зрэшты, на гэтым тыдні наша краіна апынулася ў цэнтры вялікай геапалітычнай гульні. Расійскія ядзерныя вучэнні, іскандэры, пагрозы Кіева і адначасова нечаканы кантакт з Парыжам. Што насамрэч паказаў гэты тыдзень, які статус у нашай краіне цяпер і пагрозы з ім звязаныя. Ян Федарович шукаў адказы. У Беларусі і Расіі завяршыліся вучэнні ў выкарыстанні ядравай зброі. Лукашенко ў захапленні ад іскандэраў. Когда-то я об этой машине мечтал, ну а сегодня у нас она не одна. Так точно. И вы-то лучше меня знаете, что это хорошее оружие. Падрабязнасцяў наконт хады вучэнняў няшмат. Паведамляецца, што вайскоўцы праводзілі імітацыю ракетных пускаў і імітацыю бомбакідання. Начальник штаба создать цель. Готов. Это мы наносим удар Искандером, да? Да. Пошел. Пры гэтым вучэнні ў нашай краіне былі толькі часткаю больш маштабных трэнаванняў у самой РФ з задзейнічаннем іх так званай ядравай трыяды, стратэгічнай авіяцыі, міжкантынентальных балістычных ракетаў, атамных падводных ракетаносьбітаў. Магчыма, адпрацоўваўся такі сцэнар, што
на первом этапе, неважно какого-то, сутыкнення з войсками НАТО, Россия наносит удар тактичной зброей с территории Беларуси, магчыма наносится удар в отказ, неважно, по Беларуси, по России, и как бы в отказ на отказ уже задзейнічана стратэгічная зброя. Беларусь у такім меркаваным сцэнары выглядае разменнаю манетою, улады якой нават не распараджаюцца самастойнай ядравай зброяй, размешчанай на яе тэрыторыі. Лукашенку могуць выкарыстаць як геапалітычны манекен, за спіны якога можна выстраліць. Памятаеце карцінку, калі расійскія жаўнеры прыкрываюцца жанчынамі? Тут яны прыкрываюцца Лукашэнкам. А ў выпадку ядравай атакі з тэрыторыі нашай краіны яна пераўтвараецца ў мішень для ўдару ў адказ. Конечно, ён можа прыводзіць нейкія аргументы, можа спрабаваць нейкім чынам паўплываць на рашэнне Пуціна, але ўрэшце рэшт канчатковыя рашэнні наконт ядзернай зброі і наконт рознага кшталту вучэнняў яны ж прымаюцца ў Маскве. Адметна, што падчас вучэнняў расійская Мінабароны справаздачылася пра дастаўку ў Беларусь і перадачу на палявыя склады ядравых боепрыпасаў. Навошта, калі верыць Лукашэнку, расійская ядравая зброя ўжо некалькі гадоў як у Беларуси. Российцы, ведаете, подтримливают такую как бы стратегичную невызначенность, что, мовляв, а вы думаете, там есть ядерная зброя в Беларуси, реально российская? Те нет. Те она там где-то побочь стоит. Что касается физического присутствия ядерного оружия, я думаю, что можно сказать с очень большой долей уверенности, можно сказать, что его тоже физически нет. Но возможности для его хранения, они существуют. И как мы видим, возможности для применения в случае принятия такого решения, они тоже, в общем, существуют. Захоўваць ядравую зброю і сапраўды ёсць дзе. У савецкі час на тэрыторыі Беларусі было прынамсі 3 дзясяткі такіх лакацыяў. Пасля іх закінулі, але ў апошнія гады некаторыя адбудавалі нанова. Сами хранилища и базы носителей возможных ядерного оружия, они, конечно, находятся в списке целей. Но это и естественно, что если ракетная часть в Беларуси предполагается, что она будет в случае чего иметь возможность осуществлять такие операции, пуски, то, конечно, она будет подвергнута, что называется, атаке. Или, во всяком случае, она будет, как я говорю, находиться в списке целей. Не обязательно ядерных, но, так сказать, всякое может быть. Дакладна вядома прынамсі пра 2 такія месцы. Гэта палігон пад Асіповічамі, куды прыязджаў назіраць за хадою вучэнняў Лукашенка, а таксама вайсковы аэрадром Крычаў-6 на мяжы з Расіяй. Прапаганда раней хвалілася расійскім комплексам «Арэшнік», здольным запускаць ракеты з ядравымі боегалоўкамі. Будынкі з гэтага відэа акурат падобныя да тых, якія ёсць на аэрадроме. Пры гэтым насамрэч месцаў для размяшчэння ядравай зброі можа быць больш. А гэта значыць, пад рызыкаю цэлы шэраг беларускіх гарадоў і іх жыхароў. Ян Федарович, Белсад. Спадарства глядзіць падсумаванне найважнейшых падзеяў тыдня на Белсаце. Гэта жывы эфір. Я, Алесь Залеўскі, яшчэ раз вітаю тых, хто далучыўся да нашага эфіру. Зверніце, калі ласка, увагу. У нас ёсць апытанка ў чаце трансляцыі. Яна ананімная, таму і бяспечная для вас. Сёння мы задаем пытанне, дылему, тэму, якая раздзяліла палітычнае ядро актывістаў беларускіх на двое. Тыя, хто падтрымліваюць Марыю Калеснікаву і апошнія заявы, і не. Я нагадаю, што на адным з міжнародных форумаў Глобсек Марыя Калеснікава заявіла, што яна выступала ў 2020 годзе не супраць Лукашэнкі, а за свабоду беларусаў. Ну і, адпаведна, з Александром Лукашэнкам не то, што можна, але і трэба цяпер размаўляць, каб паляпшаць сітуацыю. Званок Макрона адбыўся адразу ж, супадзення, думаем, хутчэй так, а можа і не. Даведаемся зараз неўзабаве ад нашага першага спікера. Пакуль, спадарства, заклікаю прагаласаваць, ну і паставіць лайк нашай трансляцыі. Ну а мы падключаем да нашага эфіра Александра Класкоўскага, вядомага палітычнага аглядальніка, які прадстаўляе выданне «Позірк», ці дакладней нават інфармацыйнае агенцтва «Позірк». Вечар добры вам, спадару Александр. Добрый вечар. Так, ну, пачнем ад Макрова. Прабачце, агаворка, ад Макрона. Як інакш сёння, як мы бачым, Захад, нягледзячы на ўсё, пачынае шукаць нейкі фармат размовы з Александром Лукашэнкам. Мы мала ведаем, што
Што абмяркоўвалася падчас гэтай размовы, ведаем толькі паведамленне агентства «Франс Прэс», так, дзе адна з крыніцаў з атачэння Макрона заявіла, што нібыта Макрон у гэтай размове падкрэсліў рызыкі для Беларусі, калі яна дазволіць сябе ўцягнуць у расійскую военную агрэсію супраць Украіны, а таксама заклікаў Александра Лукашенка прадпрыняць крокі для паляпшэння адносінаў паміж Беларусю і Еўропай. Вось што нібыта абмяркоўваў Макрон і Александр Лукашенко падчас гэтай размовы. Спадар Александр, чаму менавіта цяпер і што можа вынікаць з гэтай размовы, з гэтага званка, на вашу думку? Я бачу тут некалькі чыннікаў. Па-першае, заўчора прэзідэнт Украіны Владзімір Зеленскі па відэасувязі размаўляў акурат з Макронам, а таксама з лідарамі Нямецчыны і Вялікай Брытаніі. І, натуральна, ён завастраў увагу на пагрозах, якія зыходзяць ад Расіі і Беларусі. Ну і ўвогуле, калі прасачыць за рыторыкай Владзіміра Зеленскага, дык ён апошнія месяцы рэфрэнам, можна сказаць, паўтарае пра тое, што ёсць пэўныя звесткі украінскай выведкі пра тое, што Расія хоча зноў уцягнуць Беларусь у агрэсію супраць Украіны. Ну, іншыя эксперты адзначаюць, вайсковыя эксперты, што нейкай канцэнтрацыі, і не толькі, дарэчы, вайсковыя эксперты, украінскія, таксама вайсковыя кажуць, што няма пакуль на паўночнай мяжы Украіны, каля паўночнай мяжы Украіны нейкай такой небяспечнай канцэнтрацыі войскаў, ці расійскіх, там, ці беларускіх. Ну і ўвогуле беларускае войска, яно не такое вялікае, не такое баяздольнае, каб прарваць гэтыя умацаванні, якія Украіна збудавала на сваёй паўночнай мяжы. Але я думаю, што Зеленскі, па-першае, б'е трывогу на ўсякі пажарны, так бы мовіць, ну а па-другое, ён прыцягвае увагу Еўропы да падтрымкі Украіны, таму што пазіцыянуе Кіеў Украіну як такі перадавы рубеж, які стрымлівае гэту арду. Так што вось гэта прычына. Ну і другі чыннік, я думаю, што ядравыя вучэнні якраз, пра якія вы згадывалася ў папярэднім сюжэце, яны таксама маглі Макрона падштурхнуць да вось гэтай гутаркі. Таму што, ну, сапраўды, толькі лянівы не казаў, што Пуцін можа у нейкі момант, асабліва калі будуць няўдачы ў яго на фронце, ударыць ці па Украіне, ці нават па адной з краін НАТО ядравай зброяй. Так што гэта, натуральна, напружвае еўрапейскіх лідараў. Яшчэ б я адзначыў, што Францыя – гэта ядравая дзяржава, і, дарэчы, у мінулым месяцы польскія медыі пісалі пра тое, што французы супольна з палякамі рыхтуюцца правесці якраз вучэнні, у тым ліку і з адпрацоўкай ядзерных удараў, ну, імітацыяй, натуральна, ядзерных удараў па Расіі і Беларусі. Так што вось яшчэ такі пікантны момант, і гэта таксама магло знайсці адлюстраванне вось у гэтай тэлефоннай гутарцы паміж Макронам і Лукашенкам. Тым больш, і акурат гэтай размове папярэднічаў удар арэшніка ўжо трэці, што праўда так, па Ўкраіне, але, ну, хіба што так, гэта словы з адной песні, вы маеце рацыю. Спадар Александр, такім чынам мы можам зрабіць выснову, што гэтыя вучэнні ядравыя, которые праводзіла Расія, але выкарыстоўваючы Беларусь, так, і інфраструктуру, і фактычна робячы мішень, так, паказваючы, што там некія могуць быць пускі з нашай тэрыторыі адбывацца па камандзе Масквы. То бок эфект мелі гэтыя вучэнні, фактычна атрымліваецца. Бо мы тут гадалі з калегамі, ці ёсць эфект ад гэтых вучэнняў. Тое, што было напружанне, гэта так. Але ці штосьці будзе вынікаць з гэтага палітычнага, вайсковага, ці гэта вось толькі псіхалагічны гэты эфект. Еўропа, Захад, суседзі спалохаліся? Ну, цяжка сказаць, ці спалохаліся, але, канешне, гэта выклікае занепакоенасць. І вось у гэтым кантэксце я б хацеў адзначыць, гэта ўжо гучала ў папярэднім рэпартажы, што дакладна невядома, ці ёсць ядравая зброя на тэрыторыі Беларусі. Але ў кожным выпадку Масква супольна з Мінскам, выкарыстоўваючы малодшага хаўрусніка, можа праводзіць такія, вось, як цяпер модна казаць, іпсамі, інфармацыйна-псіхалагічныя спецаперацыі, то бок палохаць. І я думаю, што адна з задач Масквы ў гэтым кантэксце гэта якраз, каб Еўропа асэнсавала, жахнулася, што
усвядоміла, мы ж маем справу з ядравай дзяржавай, і Путін такі пацан круты, так бы мовіць, можа лепей ўсё ж таки надта не перагінаць кій з падтрымкай Украіны. Так што вось я думаю, што такі псіхалагічны эфект, ён у кожным разе, канешне, прысутнічае. Так, ну і вялікая здзелка ЗША на гэтым тыдні, акурат калі гэтыя былі вучэнні, многія журналісты чакалі прыбыцця Джона Кола, спецпрадстаўніка Дональда Трампа, у Менск для рэалізацыі чарговага раунда гэтага дыалога, вялікай здзелкі, якая намячаецца паміж Вашынгтонам і Менскам. Аднак гэтага не адбылося, і дзіўна, каб гэта адбылося на фоне вучэнняў, відаць. Дапускаю, што гэта адна была з гэтых прычынаў. На вашу думку, Макрона так хвалюе гэтае пытанне, так, Еўропу вельмі хвалюе гэта пытанне, а ЗША не хвалюе гэтае пытанне бяспекі, што, нягледзячы вось на такую глыбокую інтэграцыю беларускага войска, Беларусі і незалежнасці у расійскую ядравую гэтую сістэму. Гэта не перашкода для гэтага магчымага дыалога? Чакаць нам яшчэ Кола ў Менску? Ну, давайте раскладем по палічках гэта пытанне. Што тычыцца стаўлення цяперашняй адміністрацыі Белага дома да еўрапейскіх праблем, то мы бачым, што Трамп і ягонае атачэнне, яны даволі рэзка крытыкуюць НАТО, увогуле гучаць там такія выказванні, ці патрэбна нам гэта НАТО, хай Еўропа сама клапоціцца пра сваю бяспеку, болей траціць сродкаў, болей робіць зброі і гэтак далей. То бок Трамп не надта тут пераймаецца, так бы мовіць, лічыць, што адносіны з Пуціным гэта найперш праблемы саміх еўрапейскіх сталіц. Гэта адзін момант. Другі момант канкрэтна, што тычыцца місіі Коула. Так, сапраўды, ён у свой час некалькі тыдняў таму анансаваў хуткі прыезд у Мінск, але гэтага не адбылося. І, відаць, гэта паказвае, што у чарговым гэтым вось дасягненні чарговага этапу гэтай вялікай угоды нейкая тут неспадзяванка, нешта тармазнулася, нешта не пайшло не так, так бы мовіць. І я думаю, што гэта моя версія, магчыма, Лукашенко даў адбой, таму што ён незадаволены тым, што ён не атрымлівае жаданага. А менавіта тое, што ён хацеў бы з дапамогай Вашынгтона, цяпер гэта ўжо не сакрэт, я і раней неаднойчы пра гэта казаў. Вядома, цяпер ужо і літоўскі міністр замежных спраў прызнаўся, што ёсць ціск на Вільню ў пытанні транзіту беларускага калію. І медыі таксама паведамілі пра ліст, які прыйшоў з дзярждэпартамента Злучаных Штатаў у Вільню, Варшаву і Кіеў якраз на гэтую тэму, каб яны перагледзелі вось стаўлення да транзіту беларускага калія, ці скасавалі санкцыі, ці зрабілі нейкія выключэнні з гэтых абмежавальных захадаў. Карацей, каб беларускі калій пайшоў або праз Клайпеду, або нават, можа, праз Украіну, хоць гэта выглядае дзіўна і фантастычна, ну, але Штаты, тым не меней, ціснуць у гэтым пытанні. Лукашенко, ён, я думаю, не хоча прадзешавіць. Ён, гэта я мадэлюю сітуацыю, ён кажа, ну, дык вы ж моцныя, вы ж, амерыканцы, можаце ўсё, дык давайте працісніце гэтых гнілых, слабых еўрапейцаў, каб нарэшце, гэта ж і будзе гешэфт, і вам выгадна гэты калій атрымліваць з Беларусі, і мне будзе выгадна. Так што вось я думаю, што, магчыма, гэта акалічнасць пакуль што замінае прыезду Коула, але я спадзяюся, што ўсё ж такі гэты трэк прадоўжыцца і будуць новыя вызваленні. Спадар Александр, ну то вось вяртаючыся да гэтага званка Макрона і да гэтай другой часткі, што ўдалося паведаміць крыніцам з атачэння Макрона калегам з агенцтва «Франс Прэс», пра тое, што Макрон таксама заклікаў Александра Лукашенка прадпрыняць неабходныя крокі для паляпшэння адносінаў паміж Беларусю і Еўропай. Ну то фактычна вось кантакт ужо першы адбыўся, так, і Александр Лукашенко, я допускаю, конечно, там со свечкой не стоял, или мог бы в отказ и сказать, так мы готовы гэтыя кроки робить. Вот тут, калі ласка, готов, визы адмянілі, так, для там еўразвяза, так, грамадзянаў. Тут яшчэ можна штосьці сказаць, мы готовы і палітвязняў вызваляць, пачобыта ж вызвалілі і так далей. То бок фактычна, на чым тут палягае гэтая праблема з Еўропай? Праблема з Еўропай найперш палягае на сённяшні момант у тым, што
рэжым Лукашэнкі з'яўляецца суагрэсарам. І пакуль не скончыцца так ці іначай вайна ва ўкраіне, канешне, спадзявацца на тое, што Еўропа зменіць стаўленне, што скасуе свае санкцыі, да гэта спадзявацца не выпадае, бо большасць санкцый якраз звязаны з гэтым саўдзелам у вайне супраць Украіны. Але вось калі адбудзецца пэўнае замірэнне, то тады, я думаю, што так ці іначай, па-першае, глядзіце, вось Штаты, яны прасоўваюць, так бы мовіць, Лукашэнку і ў пытанні калію. Я не выключаю, што з Кіевам ідуць нейкія закулісныя перамовы наконт таго, каб Лукашенко неяк удзельнічаў у мірных перамовах па ўкраіне. Карацей кажучы, калі адбудзецца вось гэта замірэнне, то пасля гэтага, канешне, Еўропа таксама, па-першае, будуць скасаваны, напэўна, і супраць Расіі, і супраць Беларусі многія санкцыі, і паўстане пытання нейкага перафарматавання палітыкі Еўропы ў дачыненні да рэжыму Александра Лукашэнкі. Але тады ўжо выйдуць на першы план пытанні рэпрэсій, пытанні палітвязняў, і тут вялікая праблема, ці можа рэжым Лукашэнкі, які пасля 20-го года стаў значна болей жорсткім, неяк суцішыць гэтыя рэпрэсіі. Гэта пытанне спрэчнае, тут меркаванні экспертаў разыходзяцца. Я думаю, што прырода гэтага рэжыму не зменіцца, ну, але трошкі прыцішыць рэпрэсіі, калі ад гэтага будзе залежыць неяк перспектыва паляпшэння адносін з Еўропай. Лукашенко, канешне, такую адмашку сваім сілавікам даць можа. Спадар Александр, якраз гэтую тэму я хацеў бы з вамі абмеркаваць літаральна праз некалькі хвілінаў, бо ў нас ёсць сюжэт датычна якраз гэтай тэмы, вось наколькі гэтыя все геапалітычныя актыўнасці вакол нашай краіны, вакол Беларусі могуць паўплываць на тое, каб у самой Беларусі ўнутры жыць стала больш бяспечней. Вядомы беларускі музыка Алексей Хлястоў доўгі час выглядаў асобай, які здолеў адаптавацца да новай рэальнасці. Без палітычных лозунгаў, без адкрытага пратэсту. Проста спявак, які пасля страты сцэны пайшоў працаваць у таксі і пачаў весці блог. Але цяпер і ён апынуўся на акрэсціна. І гэта, магчыма, галоўная прыкмета Беларусі гэтага 2026 года. У краіне больш няма бяспечнай нейтральнасці. Пад каток можа трапіць амаль любы, нават той, хто яшчэ ўчора здаваўся сістэме цалкам прымальным. Як сёння выглядаюць рэпрэсіі ў Беларусі, у матэрыяле Марыі Сысой. Ничего противозаконного не совершал, и поэтому прошу распространить это видео, чтобы обратили внимание действительно те органы, которые могут защитить меня как гражданина Республики Беларусь. Відэа на выпадак затрымання з'явілася ў соцсетках спевака Алексея Хлястова ў пятніцу, а сам ён пасля трэцяга паходу на так званую профілактычную размову апынуўся на акрэсціна. 14 сотняў за дробнае хуліганства, паведаміла жонка. Многія ж думаюць, што за публічнасць. Пару тыдняў таму ў інтэрв'ю Хлястоў апавёў, як мусіў з артыста перакваліфікавацца ў таксіста і нечакана зрабіўся папулярным блогерам. Меня как артиста, как преподавателя ни в коем случае нельзя нанимать. Произошла культура отмены на определенном уровне. Я рассылал резюме в разные компании и по разным профессиям. Немагчымасць вярнуцца на сцэну з канца 2021-го сам Хлястоў назваў смяротнаю караю. Дагэтуль незразумела, за што ў стоп-лісты, а цяпер і на акрэсціна трапіў хутчэй нейтральны ў 2020-м артыст, які некалі запісваў песню для фільму «Кот Кайна» пра падзеі выбараў 2010-го вачыма рэжыму, ці спяваў гімн 5-го ўсебеларускага народнага сходу. Да гэтага часу затрымліваюць, здзіўляецца каментатар пад навіною пра Хлястова. Штодня адказваюць яму. І гэта фактычна праўда. Вось рубрыка «Хроніка пераследу» на сайце Цэнтру «Вясна». Яна амаль штодзённая, і там звычайна па некалькі кейсаў. У цэлым маштаб рэпрэсіяў у 2026-м не змяншаецца. Так ацэньваюць сітуацыю праваабаронцы і Белпол. Колькасць адміністрацыйных, напрыклад, пастанаўленняў, якія выносяць суды, мы не можам даць адказ, колькі іх зараз. Па нашым адчуванням, можа быць, іх стала менш.
Калі мы бярем колькасць прысудаў па крымінальных справах, яны прыблізна на тым жа самым узроўні ёсць і сёння, і былі там на канец 25-го года. Пры гэтым рэжым намагаецца схаваць рэпрэсіі. Мы не ведаем, колькі людзей цяпер у СІЗА ці на хатняй хіміі, але вось толькі некалькі загалоўкаў за адзін тыдзень. Затрымалі за каментары, прыходзілі з ператрусамі, судзілі за спрыянне экстрэмізму. Амерыканскія перамоўнікі, якія за год выцягнулі больш як 400 палітвязняў, пра гэта ведаюць і прагаворваюць з рэжымам, кажа Валер Кавалеўскі. Ён мяркуе, што нават рэальна ўбачыць зніжэнне рэпрэсіяў сёлета. Сустрэча Трампа з Лукашэнкам, гэта, магчыма, будзе такой цаной за тое, каб вызваліць усіх людзей. Гэта можа таксама паўплываць на агульную сітуацыю з правамі чалавека ў Беларусі, то бок змяншэнне ці запавольванне вось гэтых рэпрэсіўных дзеянняў пераследу ў Беларусі. Але калі б еўрапейскія краіны таксама далучыліся да гэтага працэсу, я думаю, што вынікі былі б значна хутчэйшыя і больш выразныя. А пакуль жахлівыя гісторыі не заканчваюцца. 66гадовая гамельчанка Вольга Строева у зняволенні з верасня. Яе асудзілі за каментары ў тэлеграме, за распальванне варожасці, заклікі да дзеянняў на шкоду нацыянальнай бяспецы, знявагу Лукашэнкі, спрыянне экстрэмізму. Ці 33гадовы таксіст Ілля Карпаў, спрыянне экстрэмізму, знявага Лукашэнкі і дыскрэдытацыі Беларусі. Прысуды там і там калонія. Але за што канкрэтна і на які тэрмін? Невядома ні праваабаронцам, ні медыям. Што можа быць падставай для затрымання, гэта ўсё тое, што дадае увагі улад да канкрэтнага чалавека. То бок, калі чалавек нейк паўстаў над агульнай масай, над агульным узроўнем, гэта першы крок да таго, каб улады знайшлі нейкую падставу для таго, каб папрацаваць з гэтым чалавекам. Валер Кавалеўскі зазначае, хоць сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі застаецца складанай, зніжаецца прынамсі брутальнасць рэпрэсіяў. На хатняй хіміі прапануюць пераходзіць на выпраўчыя працы, што фактычна з'яўляецца самай мяккай формай пакарання. Хоць яно і незаконнае, па справе беларускага гаюна значна больш прысуджалі ці фінансавых нейкіх санкцый, то бок штрафаў, ці хатніх арыштаў замест крымінальных прысудаў. Ёсць і іншыя прыкметы таго, што ўсё ж такі сітуацыя з рэпрэсіямі ў Беларусі мяняецца, хоць гэта не з'яўляецца яшчэ сістэмай. Колькі ж беларусаў адчулі на сабе, што такое рэпрэсіі за палітычную пазіцыю? Каля паўмільёна за гэтыя 6 гадоў. Такую заяву зрабілі прадстаўнікі Белполу ў дакладзе на 3-м кангрэсе па палітзняволеных. Сюды ўлучылі ўсе тыпы пераследу. Ад турэмнага зняволення да наступстваў для прыкладна 400 000 падпісантаў не за Лукашэнку ў 2020-м, якіх альбо звольнілі, альбо пільна кантралююць, як недобранадзейных. Марыя Сысоя, Белсат. Жывы эфір, падсумаванне самых важных падзей тыдня. Цяпер гаспадарства глядзіць на Белсаце. Нагадваю пра нашу апытанку, ну і пра лайкі пад гэтай трансляцыі. Нам вельмі патрэбная, каб даходзіць да як мага большага кола беларусаў. Спадару Александр Кваскоўскі з намі на відэасувязі, палітычны аглядальнік выдання «Позіркі», а таксама нагадаю гаспадарству. Сёння госць нашай праграмы. Ну, вось, хацеў бы па выніках вось гэтага матэрыяла Марыі Сысой, каб вы пракаментавалі вось гэтыя прапановы Валера Кавалеўскага, ягоную крытыку фактычна сённяшніх дзеянняў дэмакратычных сілаў. Ён сцвярджае, вось, ну, што працэс гэты асаблення рэпрэсій, пацяплення ўнутры краіны можна было прыспешыць, калі б да яго падключыўся еўразвяз. А вось у папярэднім блоку нашай з вамі размовы вы казалі, што еўразвяз зможа падключыцца толькі вось калі адбудзецца нейкая кропка ці шматкроп'е будзе пастаўлена ў вайне ва ўкраіне, замірэнне там ці іншая мірная дамова. Вы як бы застаецеся пры гэтым, што мы гэты вузел да заканчэння вайны не ў стане разрубіць вось гэтай сцяны паміж Беларусю і Еўропай. Ну і ў дадзеным выпадку, што Еўропа вось не разам з ЗША граюць за асабленне гэтых рэпрэсій у Беларусі. Ну, глядзіце, канешне, вайна гэта важны чыннік, і да яе заканчэння думаць, што вось
мир, дружба, жуйка будуць з Еўропай, паміж Мінскам і Еўропай. Гэта не выпадае на гэта спадзявацца. Але разам з тым ёсць нейкія рэчы. Я б тут прывёў прыклад дачыненняў паміж Мінскам і Варшавай. Вось здавалася, яны настолькі кепскія, што ўжо гора і няма як. Але разам з тым, хоць доўга трымалі і мучылі Анджэя Пачобута, але выпусцілі, палякі адкрылі 2 пераходы. То бок гэта так званая абмежаваная дээскалацыя. І нават міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі дапускае, што можа быць цяпер перазагрузка, як ён сказаў, дачыненняў паміж Польшчай і Беларусю. У той жа час з Літвой вось застаюцца гэтыя стасункі вельмі кепскімі. Так што вось мы бачым 2 падыходы. Варшава пайшла на пэўныя кампрамісы і Мінск пайшоў на пэўныя кампрамісы. Я нагадаю, што шэраг беларускіх экспертаў, Артём Шрайбман і іншыя распрацавалі цэлую такую канцэпцыю, якраз яна і называецца канцэпцыяй абмежаванай дээскалацыі ў дачыненнях паміж Еўразвязам і Мінскам. Таму цудаў, канешне, ніякіх не будзе, але можна рабіць болей нават у сённяшніх абставінах. Таму што з аднаго боку вось мы шмат казалі пра пытанні бяспекі, і яны натуральна пераважваюць цяпер у мысленні еўрапейскіх палітыкаў, асабліва з суседніх з Беларусю краін. Але мне здаецца, што іншым разам перагінаюць кій, калі пачынаюць ужо казаць, што трэба аўтобусныя рэйсы паміж Літвой і Беларусю забараніць і гэтак далей. Гэта ўжо перагін, таму што гэта ж цярпяць звычайныя беларусы. Лукашенко ж не ездзіць гэтымі рэйсамі. Калі баяцца шпіёнаў, дык шпіёны іншымі шляхамі ў гэтыя краіны трапяць. Таму вось пэўная дээскалацыя, пэўная ўсё ж такі паслядоўнасць у тым, што калі падтрымліваецца еўрапейскі выбар Беларусі, то трэба ўсё ж такі не зусім апускаць гэту жалезную заслону і спрыяць мабільнасці беларусаў і гэтак далей. У гэтым кірунку, я думаю, што еўрапейскім палітыкам ёсць над чым падумаць. Так, тут, але все роўна, бачыце, все роўна гэта ўзнікае пытанне, што все-таки, і вот як і зварот Макрона да Лукашэнкі, што чакаем крокаў з боку Менска датычна паляпшэння адносінаў, ён скажа, што мы-то гатовы рабіць крокі, але вось ці гатовы ісці на кампраміс еўрапейскія краіны, гэта пытанне, як мы бачым. І ще хацеў бы вам задаць гэтае пытанне датычна канкрэтна вось гэтай гісторыі з Алексеем Хлестовым. На мою думку, ці вы сачылі за гэтай гісторыяй, па-першае, ну і ці на мою думку, гэта ці не першы такі выпадак, калі за доўгі час, за апошнія гады, здавалося б, з гэтага такого больш лаяльнага, нейтральнага асяроддзя беларускага, творчага, то мала таго, што ён паддаўся пад рэпрэсіі, быў рэпрэсаваны, да гэтага ўжо мы прывыклі, на жаль, але ён паспрабаваў публічна абараніцца ад рэпрэсіяў, і выклаўшы свой ролік, відэа на выпадак затрымання, што зрабіла ягоная жонка. І гэта ўжо пазіцыя грамадзянская, можна сказаць, агучана вось унутры краіны публічна, што ён хоча абараніцца. Вы лічыце, все-таки гэта вось такое адно выключэнне з агульнай сітуацыі ў Беларусі? Ці мы можам ужо рабіць выснову, што грамадства патрошачкі, але ўжо стамілася ад рэпрэсій? Стамілася настолькі, што гатова публічна бараніцца, і што у дадзеным выпадку Хлестов гэта такая першая ластаўка, голас гэтых беларусаў, которые ўжо проста тупа стаміліся жыць у гэтай абстаноўцы. Канешне, момант стомленасці ёсць і сярод шараговых беларусаў, і сярод гэтых зорак, так бы мовіць, людзей, якія да шоу-бізнеса адносяцца. І нават сярод номенклатуры, я думаю, што там жа ёсць і дастаткова разумныя, рацыянальныя людзі, якім вось гэтыя селектарныя нарады, гэтыя указанні Лукашэнкі, які сябе галоўным адмыслоўцам ва ўсіх пытаннях лічыць, і за што не возьмецца, там абавязкова правал і вялікія страты. Я думаю, што, так бы мовіць, здаровыя, я не кажу толькі там пра палітычную апазіцыю, пра тых, хто свядома змагаецца супраць рэжыму, але, так бы мовіць, абыватэлі, простыя людзі, яны ўжо сапраўды, ім абрыдла гэта ўсё. Гэта паказвалі і сацыялагічныя пытанні, наколькі іх можна ў сённяшняй Беларусі праводзіць. Таму я думаю, што ў грамадстве наспявае вось гэты запыт на тое, зварот да нейкай нармальнасці. Не ў тым сэнсе, што трэба прымірыцца з дыктатурай, а ў тым сэнсе, што
гэта дыктатура сябе зжыла і што ўсё ж такі Беларусь, каб яна захавалася, каб у яе была нейкая будучыня, яна павінна ісці да сцішэння гэтых рэпрэсіяў і да нейкага болей людскага існавання людзей у самой краіне. Дзякуй вялікі вам за размову. Быў з намі на відэасувязі Александр Класкоўскі, палітычны аглядальнік інфармацыйнага агенцтва «Позірк». Дзякуй вялікі, што знайшлі час на гэтую сустрэчу. Ну а мы крочым далей. На гэтым тыдні завяршыліся выбары ў каардынацыйную раду. Орган, які называюць прататыпам парламенту дэмакратычных беларусаў, дэмакратычных сіл ці беларусаў проста ў выгнанні за мяжой. Сёлета кампанія прайшла пад беспрэцэдэнтным ціскам. DOS-атакі на платформу, ператрусы і арышты ў Беларусі, пагрозы ўдзельнікам і іхным сем'ям. Каб проста прагаласаваць, многім даводзілася гадзінамі абыходзіць блакаванне. Ваш пакорны слуга патраціў на гэта амаль 6 гадзін. Але галоўнай тэмай пасля выбараў сталі нават не вынікі, а яўка. У галасаванні ўзялі ўдзел крыху больш за 2000 чалавек. Перамагла кааліцыя Паўла Латушкі і Руху за свабоду Юрася Губарэвіча. Больш за 42% і 34 месцы з 80. Далей еўрапейскі выбар, воля і наступ. Пры гэтым значная частка вядомых палітыкаў, блогераў і лідараў грамадскай думкі выбары праігнаравала, як і саму працу ў Радзе. Дык што сёння насамрэч уяўляе сябе каардынацыйная рада і ці застаецца на суб'ектам беларускай палітыкі. Пра гэта проста цяпер размаўляем з Юрасем Губарэвічам. Вітаем вас. Добрый вечер. Спадар Юрась, ну, па-першае, віншаванні з перамогай, так, на гэтых выбарах. Вось як такое пытанне, як вы ўспрынялі гэтую перамогу? Ну, для нас, насамрэч, это есть подтверждением того, что выборцы падтрымліваюць нашу программу, падтрымліваюць все дзеянні, якія мы праводзілі праз каардынацыйную раду за апошнія 2 гады. І ну, тут, конечно, можна шмат разважаць пра агульную колькасць тых людзей, якія прынялі ўдзел у галасаванні, но для нашай фракцыі это таксама станоўчы паказчык, бо мы атрымалі на 6 месцаў болей, чым мелі ў каардынацыйнай радзе папярэдняга склікання. Это значит, што ёсць пэўная ацэнка, ёсць падтрымка і ёсць абавязак рабіць все тое, што мы дэкларавалі ў сваёй перадвыбарнай праграме. Вы кажаце, што у вас нават ёсць як бы станоўчыя вынікі, плюс 6 мандатаў, так, але калі ў цэлым, то бок вы не згодныя з думкай, што гэтыя выбары сталіся, ну, з думкай многіх экспертаў, так, што гэтыя выбары сталіся сімптомам крызісу ў дэмакратычных сілаў, нават, сказалі бы, глыбокага крызісу ўсёй беларускай дэмакратычнай супольнасці? Ну, а ці ёсць нейкія альтэрнатыўныя канцэпты і альтэрнатыўныя праекты. То есть іх на сёння няма. Мы маглі бы параўноўваць, што калі было б нейкі іншы працэс, калі б за прадстаўнікоў іншых групаў палітычных выступіла значна больш людзей, тады мы маглі бы казаць, што так, тыя ідэі, якія мы праводзім, якія мы спрабуем рэалізаваць, яны не карыстаюцца падтрымкай. Но так няма. Тут было супрацьстаянне, тут было змаганне, але змаганне з рэжымам, які всеми сіламі хацеў зрабіць так, каб выбары ввогуле не адбыліся, каб беларусы не мелі альтэрнатывы, каб не было прадстаўнічага органа. На это былі кінуты велізарныя рэсурсы, і грашовыя, і людскія, прапаганды, і так далее. Ну, тым не менш, мы здолелі прайсці праз свой. То бок вы крызіса не бачыце? Вось вы не згодныя, што гэтыя выбары паказалі крызіс? Я досыць даўно ў палітыцы і бачыў вельмі шмат крызісаў, вельмі шмат крызісаў. Ну, але што цяпер адбываецца? Таксама зараз можна яшчэ ацэньваць па-рознаму. Зараз адбываецца спад грамадска-палітычнай актыўнасці. Это таксама пэўная закономерность. Пасля падзеяў 2020 года немагчыма трымаць увесь час эту планку на такім высокім узроўні. Але можна таксама замерыць это па і шэрагу іншых параметраў. Напрыклад, падтрымка тых жа палітвязняў, калі яшчэ 3 гады таму праходзіў марафон, все масс-медыа в это інвеставалі, это было вядома, как бы, ну, даносілася інфармацыя максімальна шырока. Дзесьці больш за 11 000 персанальных ахвярадаўцаў прыняло ўдзел. Зараз, калі мы ацэньваем апошнія масавыя зборы, гэта ўжо в разы меней. Тое ж самае па выхаду на акцыі пратэста альбо святкавання таго ж дня волі мы бачым, што ідзе спад. Мас-медыа могуць заўважыць таксама па сваіх падпісчыках альбо тых, хто заходзіць на старонкі. Ідзе спад. Это аб'ектыўны працэс.
Мы працуем з тым ядром дэмакратычнага электарата, і я бы параўнаў, от калі кажу, што шмат год у палітыцы, што і ў Беларусі падобнае мы назіралі, калі на масавыя дазволеныя акцыі пратэсту ў Мінску выходзіла людзей менш, чым выходзіць у Варшаве. Так, Юрась, я згодны. Я памятаю таксама гэтыя часы, калі там і 800 чалавек выходзіла на Дзень волі ў Мінску, так, хаця і нават быў нібыта дазволены там нейкі паўдазволены фармат. Але я памятаю таксама, што вось гэтыя палітыкі, которые выводзілі гэтыя па 100 чалавек, па 500, па 800 чалавек, так, у выніку ў 2020 годзе не гэтыя палітыкі рабілі рэвалюцыю, так, падымалі людзей. Я памятаю вас, вы падымалі. Вось, але не ты разумееце. І цяпер фактычна апазіцыя не стала ў тую ж самую каляіну, якой яна была ў Беларусі, так, да 2020 года. Просто цяпер яна за мяжой, і ў той же самай каляіне, у якіх ёсць кола прыхільнікаў. Але гэтае кола прыхільнікаў вельмі абмежаванае, вельмі вузкае, якое не ўплывае, рэальна не ўплывае на, не ведаю, на палітыку, так? Былі падзеі так, то, пра што мы гаворым, калі был спад, але пасля адбываўся 2017 год, пратэсты супраць закона аб дармаедах, і зноў-такі і палітыкі, і актывісты. 2020 год, вельмі шмат тых людзей, якія былі ў фармальна апазіцыйных структурах, як партыя альбо НДА, яны рабіліся лідарамі пратэсту. Яны в сваіх малых гарадах выводзілі людзей, бо яны разумелі, што рабіць і дзеля чаго рабіць. І тое ж самае і зараз. Калі мы бачым нейкі пэўны спад, прыйдзе час, калі ізноў-такі будзе ўздым. І гэтыя все людзі будуць запатрабаваныя. Таму тут ізноў нічога страшнага я ў гэтым не бачу. Мы як працавалі, так працуем. Альтэрнатыва ёсць, это проста спыніць усялякі супраціў, даць магчымасць рэжыму Александра Лукашенка прэзентаваць інтарэсы беларусаў, што ён, канешне, бы хацеў. Не рабіць ніякай альтэрнатывы, но ці это добры для нас выбар. Так, вось ваш паплечнік па блоку, Павел Латушка, ён у такой нізкай яўцы бачыць праблему, так, і што это толькі 2000, і кажа пра тое, што ёсць пагроза канкрэтна памяншэння і фінансавай падтрымкі з боку Еўразвяза. Ну і сказаць шчыра, ці для Брюсселя гэтага хопіць координацыйнай рады, которая абіралася 2000 людзьмі, так, ці фактычна для Брюсселю вы, палітыкі, зможаце прадаць эту ідэю, што вось эта рада, яна рэальна рэпрэзентуе інтарэсы людзей, беларусаў. Мы працуем не дзеля Брюсселю, мы працуем дзеля беларусаў, мы даем беларусам магчымасць абіраць. Так, то, што зніжэнне актыўнасці, ізноў, мы ж не ўзгадалі все гэтыя перашкоды, якія рабіліся. Это так, гэта так. Яны таксама паўплывалі. Але тым не менш, для тых людзей, якія зрабілі свой выбар, і прычым вельмі добра, што это унікальная сітуацыя, бо раней партыі існавалі без магчымасці удзелу ў выбарах у Беларусі. То есть немагчыма было ацэніць, якая з ідэяў альбо які напрамак дзейнасці падтрымліваецца грамадствам, найбольш актыўнай часткай грамадства. Няхай мы гаворым пра 2000. Зараз мы это бачым. То есть то, што Павел Латушка паўсюль гаворыць пра неабходнасць узмацніць ціск на рэжым, пра неабходнасць прыцягнуць яго да адказнасці. Пры гэтым ён атрымлівае, яго фракцыя разам з Рухам за свабоду, наша кааліцыя атрымлівае першае месца. Это сведчыць пра то, што людзі падтрымліваюць менавіта гэты накірунак. Хаця ёсць і альтэрнатыўныя ідэі, альтэрнатыўныя палітыкі са сваімі меркаваннямі, но іх няма. Вось уласна, у координацыйнай радзе атрымліваецца, што іх не будзе, так? І наколькі фактычна гэтая рада такім чынам будзе рэпрэзентаваць інтарэсы беларускага грамадства і ўсіх яе частак. Так, многія падтрымліваюць вашу палітыку і палітыку ціска Павла Латушка, і нават гэта відаць па апытанню ў нашым чаце трансляцыю. Мы пытаемся, ці Марыя Калеснікава мела рацыю, адносячыся да яе заяву пра тое, што яна змагалася не супраць Лукашэнкі, а за беларусаў. І што не то, што можна, а трэба размаўляць Еўропе з Александром Лукашенко, 60% не падтрымлівае такі падыход. А ў мяне пытанне, як тады беларусы змогуць выбраць, які падыход адпаведны ў дадзенай сітуацыі, умоўна Марыі Калеснікавай, ці ваш Павел Латушка, калі вось няма гэтай адной платформы, дзе б это все абмяркоўвалася, так, як это была б координацыйная рада, так? Ну і ў сувязі з гэтым вось пытанне. Дэмакратычныя сілы цяпер яны проста распадаюцца на нейкія асобныя блокі,
і каардынацыйная рада это будзе адзін з блокаў, ці все-таки мы яшчэ будзем мець штосьці, што змагло б аб'яднаць всіх у дэмакратычных сілах? Ну, уже зараз ёсць еднасць і ёсць платформы, якія ўзаемадзейнічаюць паміж сабой, ёсць офіс Светланы Ціханаўскай, велізарная адказнасць яе за міжнародную працу якраз такі яна лежыць і на офісе, ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, ёсць каардынацыйная рада, ёсць пратакол аб взаемадзеянні, ёсць магчымасць таксама выказаць іншыя меркаванні на розных мерапрыемствах, якія праводзяць дэмакратычныя сілы. Вот недавно адбыўся кангрэс дыаспараў. Таксама штогадовы нас, напэўна, у жніўні чакае сход форум вольнай Беларусі, новай Беларусі. Таму ёсць заўсёды магчымасць выказаць сваё меркаванне. Но палітыкі, калі яны лічаць себя палітыкамі, павінны праходзіць праз выбары. Да? Вот нават в такім фармаце. Нават з такімі абмежаваннямі, пагрозай рэпрэсій і так далей, бо інакш яны не палітыкі, яны проста палітычныя блогеры, там, палітычныя каментатары, кансультанты, невядома хто. То есть, конечно, яны маюць права на ўласнае меркаванне, но хоць неяк прамацаць падтрымку гэтых меркаванняў можна толькі праз выбары. Так, ну, палітыкі ж тут змагаюцца. Вы часта тут зводзіце вот да канкурэнцыі такой унутранай. Падкрэсліваеце тое, што ваш блок абралі, значыць, вас падтрымліваюць, а вось іншых менш падтрымліваюць. Я вот вам акурат давожу, што тыя, которые не прымалі ўдзел у выбарах, іх таксама шмат хто можа падтрымліваць, ці, напрыклад, не можа, а хацеў бы, бо знаходзіцца ў Беларусі, таксама як і з каардынацыйнай радай. Таму што б магло б такое быць? Ці вы бачыце агулам такі варыянт аб'яднання вакол чагосьці? Умоўна кажучы, з Марыяй Калеснікавай, так, там, з Кныровічем, так. Таму што, вот вы кажаце, цяпер, калі паглядзець, тое, што у нас няма каардынацыйнай рады, ці там месца, дзе все абмяркоўваюць, ну, то мы маем на мяжы з булінгам і хейтам, фактычна, так, выказванні датычна той же самай Марыі Калеснікавай, так, і з боку вялікіх спікераў, паважаных спікераў, так. Ну, і абніжылася наша дыскусія нашмат. І это крызіс. Пытанне, што рабіць, пытаю я ў вас. Ну, і зноў-такі, прыдумляць нейкія новыя інструменты ці механізмы. Але выходзіць з крызіса можна. Шмат разоў праз гэта беларускія дэмакратычныя сілы праходзілі, склікалі кангрэсы. Але я таксама памятаю, што сабраць кангрэс, вот это адна з ідэяў, дарэчы, што калі не наўпроставыя выбары, то кангрэс. Но кангрэс это не ёсць прадстаўнічым органам, таму што год ці 2 гады будзе ісці дыскусія пра колькасць месцаў. Ад кожнай з групаў палітычных будзе ісці там дыскусія пра павестку, і это нічым не закончыцца. Наўпроста выбары это адзіны інструмент, які рэальна дае магчымасць. Але мы бачылі, улады не далі правесці гэтыя нармальныя выбары. Там спадар Лібер казаў, што не, у нас толькі там невялікая частка была тых, хто не змог прагаласаваць. Ну, я паўдні спрабаваў прагаласаваць. Вельмі трэба было хацець. Няма інструментаў у ліку тых, хто не змог. Ён казаў пра тых 70 чалавек, это тых, хто зарэгістраваўся, не атрымалі бюлетэнь. І у мяне тады з'явілася першая думка. Ну, навошта тады такія выбары, калі людзі не могуць, не маюць вось роўнага доступу да этого працэса, так, нармальнага доступу, так? Можа, тады трэба было перанесці, адмяніць, перафарматаваць гэты працэс, каб вось так правальна не выглядаць. Ну, з задавальненнем разглядзім любую іншую альтэрнатыву. Но на сёння не мае такіх ідэяў. Дарэчы, калі вот кранулись тэмы хейтараў, вельмі цяжка зразумець, што яны прапаноўваюць. То есть шмат вы кажаце пра Марыю Калеснікаву цяпер? Не пра Марыю, там Фейсбук, розныя людзі, якія проста як на працу выходзілі з раніцы да вечара і завальвалі каментарамі весь гэты працэс, а ў іх няма альтэрнатывы. То есть яны не даюць адказ на пытанне пра то, ці патрэбна беларусам незалежнае прадстаўніцтва, ці не патрэбна. То есть, ну, как бы элементарнае пытанне. Яны не даюць адказ на пытанне, што можа быць альтэрнатывай ў гэтай сітуацыі. То есть якая іншая форма прадстаўніцтва можа быць, акрамя каардынацыйнай рады. Гэтага няма. То есть ёсць такі сплошны хейт, ну, мы да этого прызвычаілись, на жаль. Мы разумеем, што ў такіх умовах працаваць цяжка, што гэта вельмі часта інспіруецца з боку Мінска афіцыйнага падобнае стаўленне, но мы працягваем сваю дзейнасць. Бо якраз такі Лукашенко это першы чалавек, які
зацікаўлены тым, каб координацыйнай рады не было, каб не было ўзаемадзеяння паміж дэмакратычнымі. І мы з вами размаўляем, я думаю пачуць якраз ад вас, як выйсці з гэтага крызіса. Вы кажаце, што гэта такі лагічны працэс, так, натуральны працэс. Вот это мне баліць, што мы не бачым нават тут сярод сваіх, мы не бачым, як выйсці зноў на некую новую схему дамаўляцца. Попелам трэба рабіць свае справы. Мы працягваем іх рабіць. Дзякуй вялікі вам за тое, што знайшлі час, прыйшлі ў нашу студыю на цяжкую для вас размову, хоць вы і пераможца гэтых выбараў. Юрас Губарэвіч, лідар руху «За свабоду», які разам з блокам Павла Латушка так, прымаў удзел і перамаглі на выбарах у каардынацыйную раду. Мы ж ідзем далей, пакуль дарослыя беларусы спрабуюць хоць неяк захаваць права на ўласны голас, хто ўнутры краіны, як Алексей Хлістов, хто за мяжой, як беларусы, якія ствараюць каардынацыйную раду. Беларуская дзяржава ўсё глыбей заходзіць у жыццё нашых дзяцей. Нават такая асабістая гісторыя, як апошні званок. У Беларусі сёння ўсё менш пра святы, ўсё больш пра ідэалогію, кантроль і правільныя сцэнары паводзінаў. Тут вам і паездку ў музей вайны, квесты пра вялікую айчынную, лекцыі пра генацыд беларускага народа, ды нават інтэрактыўная зборка зброі. І ўсё гэта часта за грошы саміх жа бацькоў. Владислав Корсак з падрабязнасцямі. Прапаганда традыцыйна транслюе апошнія званкі праз карцінку быццам бы адзінай і шчаслівай краіны. Акцэнт на засіллі чырвона-зялёнай сімволікі, чыноўніках на сцэнах і справаздачах пра так званае патрыятычнае выхаванне. Але дзе ў сучаснай Беларусі шукаць праўду, як не ў сацыяльных сетках. А там карцінка моцна адрозніваецца ад прапагандысцкай. Напрыклад, добра відаць раздражненне і стомленасць бацькоў выпускнікоў. Адзін з найбольш паказальных выпадкаў учорашні спектакль «Не пакідай мяне» ў тэатры беларускай арміі. Нехта з гледачоў напісаў у трэц абуральны допіс. Маўляў, як жахліва вялі сябе выпускнікі падчас драмы пра вялікую айчынную. Яны і крычалі, і смяяліся, хадзілі туды-сюды, грукалі дзвярыма, займаліся сваімі справамі. Карацей. Аднак пад допісам хутка з'явіліся сотні каментароў бацькоў. Дно прабілі не дзеці, а тыя, хто прыдумаў прымусовы патрыятызм. У дзяцей свята, ім бы цікавую праграму, а іх развезлі па музеях і спектаклях пра вайну. Варыянтаў адмовіцца не было. Усім распісалі, хто куды едзе. Мы яшчэ за гэта і плацілі. Асноўнае ж ноу-хау рэжыму сёлета так званыя цэнтралізаваныя выпускныя. Натуральна, таксама пад наглядам ідэолагаў. Напрыклад, у Менску пасля ўручэння атэстатаў дзяцей у ноч на 13 чэрвеня павядуць на вялікія гарадскія пляцоўкі. Там ім будуць у мастацкай форме апавядаць пра 85-годдзе з пачатку вялікай айчыннай вайны і год беларускай жанчыны. Калі адзін з бацькоў падчас адмысловай прэс-канферэнцыі спытаў, ці могуць дзеці адзначыць выпускны асобна сваім класам і сустрэць усход сонца, прадстаўніца менскага гарвыканкаму Ганна Рысявец наўпрост сказаць «не» кокетліва пасаромілася. Наверное, было бы неправильным, скажем так, принимать вот такое вот решение. И я думаю, что вот эту работу нужно провести на базе самого учреждения образования, донести всю информацию, всю ту, скажем так, содержательную часть, которая будет предложена выпускникам. И я думаю, что как раз при такой разъяснительной работе ребята примут положительное решение и примут участие в этом мероприятии. Добра зразумела, што гэтыя словы азначаюць у перакладзе з наменклатурнай на чалавечую. Усё абсалютна добраахвотна, але паспрабуй не прыйдзі. Дарэчы, напярэдадні падчас апошняга званка сталічныя чыноўнікі таксама пагулялі ў цэнтралізацыю. На Менск-арэне сабралі 13,5 тысячаў менскіх выпускнікоў. І каго ж паклікалі хэдлайнерам на канцэрт? Можа, таленавітага беларускага музыку, сучасны айчынны гурт? Не, на сцэну выходзіць расійскі поп-спявак Лёша Свік з глыбакадумнымі тэкстамі пра дым, клубы, алкаголь і мы снова убіты любов'ю. У выніку дзяржаўная ідэалогія без шансаў капітулюе перад расійскім тык-ток-вайбам. Яшчэ паказальны момант. Усё шоу праходзіла ў канцэпцыі круізу па хвалях. Пэўна, траўмаваныя посткаланіяльным сіндромам менскія чыноўнікі ніяк не могуць ментальна адасобіцца ад піцерскіх
алых парусов. Што праўда, з рэакцыяў у соцсетках ды і абліччаў падлеткаў добра відаць, што ім, мякка кажучы, абыякавыя метадычкі Міністэрства адукацыі Лукашэнкі. Падлеткі не хочуць падчас даволі асабістага свята слухаць пра вайну ці традыцыйныя каштоўнасці. Яны хочуць патанчыць, няхай сабе і пад тое, што ёсць, абняць сяброў, аднакласнікаў і выкласці пра гэта сторыс у Інстаграм. Владзіслаў Корсак, Белсат. Час ідзе, пасля 2020-го расце новае пакаленне. Ну і сёння беларускія выпускнікі хочуць найперш нармальнага жыцця, без вайны, прымусу і страху. Ці дасць ім гэта Беларусь? Пытанне пакуль адкрытае. Нагадваем пра нашу апытанку, завяршаем яе. Ці мела Калеснікава рацыю? Пытаюцца мае калегі з YouTube рэдакцыі. Ну і датычна апошніх яе заяваў пра тое, што змагалася ў 2020-м не супраць Лукашэнкі, а за свабоду Беларусі, што з Лукашэнкам не можна, трэба размаўляць. Ну і Алька М7 у нас в каментарах піша, наконт Калеснікавай на маршах яна гаварыла даўбіць гэтую ўладу, а зараз на 180 градусаў развернулася. Ну, час таксама ідзе, тут нікуды не пойдзеш. Ну і ў выніку 56% все-таки не падтрымліваюць Марыю Калеснікаву. І кожны пяты з нашай аўдыторыі падтрымлівае, а кожны чацвёрты не ў тэме. На гэтым, зрэшты, і ставім крок у нашым сённяшнім эфіры. Дзякую вам за ўвагу, лайкі і каментары. З вами была Лесь Залеўскі. Зычу вам удалага вечара і беражыце сябе.